Вітаю вас, шановныя сябры. З вами даследчык ваеннай гісторыі беларускага народу Віталь Чарвінскі. Мы працягваем лекцыю размову, прысвечаную войску ВКЛ у 13-16 стагоддзях. Сёння чарговая пяцихвілінка. Наш герой князь Андрэй Полацкі, старэйшы сын вялікага князя літоўскага Альгерда і віцебскай князёўны Марыі Ярослаўны. Па тагачасных законах галоўны спадкаемца княжацкай улады. Вы памятаеце, што ў Альгерда было 12 сыноў ад 2 жонак. Кожны з іх атрымаў ад бацькі надзелы. Андрэю дастаўся полацкі пасад. Чакалася, што менавіта ён будзе пераемнікам Альгерда. Але на великакняжацкі пасад, згодна з тэстаментам, духоўным завяшчаннем Альгерда, узышоў Ягайла, старэйшы сын ад другой жонкі, Ульяны Цвярской. Умирая, приказа старейшему сыну своему Ягайлу: «Того бы возлюби паче сынов, и того избра во всем братья его и княжение поручи», писал старажытнарускі летаписец. А что Андрей? Ён не стаў вялікім князем ВКЛ, але для нашай гісторыі навечна застаўся таким сапраўдным князем-ваяром, які на працягу ўсяго свайго жыцця на ратным полі неаднаразова пацвярджаў свой талент неардынарнага военачальніка. Лічу, што пра вайсковыя заслугі Андрэя Полацкага не будзе залішнім ведаць не толькі беларускім вайскоўцам, але і проста людзям неабыякавым да нашай айчыннай гісторыі. Паехалі! Князь Андрэй Полацкі, невядомы старажытнарускі летапісец, праслаўляючы подзвігі братоў Альгердавічаў, у тым ліку Андрэя, напісаў: «Яны, сыны Літвы, храбрыя, крэчаты ў ратны час і палкаводцы праслаўленыя, пад гукі труп іх спавівалі, пад шлемамі мілавалі, з канца кап'я яны ўскормлены, з вострага мяча ўспоены ў літоўскай зямлі. Вось так, не больш, не менш, з канца кап'я ўскормлены, з вострага мяча ўспоены». Упершыню у летапісе старэйшы сын Альгерда упамінаецца ў 1342 годзе як удзельнік паходу свайго бацькі супраць крыжакоў. У гэтым годзе войска ВКЛ хадзіла на дапамогу Пскову, пасля чаго Альгерд і прапанаваў свайго 17гадовага сына на пскоўскі пасад. Дарэчы, у Пскове маладога князя перахрысцілі на Андрэя. Дагэтуль быў вігантам. Быў пскоўскім князем, але шмат часу праводзіў у Полацку, дзе правіў яго родны дзядзька на ремонт. У 1348 годзе, пасля таго, як у бітве супраць крыжакоў на рэцэ Стрэва на ремонт загінуў, Андрэй кінуў Пскоў і ўзышоў на полацкі пасад. Дапамагаў Альгерду ў справе збірання рускіх земляў. У 1358 годзе Андрэй з палачанамі дапамог Альгерду авалодаць Ржавам. Біў татараў у пераможнай бітве на Сініх водах, хадзіў разам з Альгердам на Маскву, біўся супраць крыжакоў. У адказ на іх рэйзы на полацкую зямлю правіў некалькі паспяховых выпраў ва ўладанні інфлянскага ордэна. Пасля смерці Альгерда пацярпеў паражэнне ў барацьбе са сваім братам Ягайлам за великакняжскі пасад і мусіў вярнуцца ў Пскоў, дзе зноў стаў княжыць. Уступіў у хаўрус з вялікім князем маскоўскім Дзімітрам Івановичам. Напэўна, спадзяваўся на дапамогу. Вораг майго ворага, мой сябра, у 1378 годзе спрычыніўся да перамогі маскоўскага войска на рацэ Вожы над Мурзой Бегічам. Дарэчы, маскоўскае войска, падзеленае на 3 палкі, у адзін з якіх уваходзіла дружына Андрэя Полацкага, было пастаўлена паўкругам. Успамінаеце перамогу Альгерда на Сініх водах? Там баявы парадак нашага войска таксама нагадваў падкову. Напомню, што Андрэй быў удзельнікам той бітвы, і падзяліўся вопытам свайго бацькі Альгерда. Праз год вярнуўся ў Полацк, каб распачаць ваенныя дзеянні супраць Ягайла, але зноў адгукнуўся на запрашэнне маскоўскага князя, каб дапамагчы таму ў рашаючай бітве супраць ардынцаў. Напэўна, спадзяваўся, што пасля перамогі над Мамаем маскоўскі князь усё ж дапаможа яму ў барацьбе за ўладу ВКЛ. У Кулікоўскай бітве, якая адбылася 8 верасня 1380 года, полацкі князь не толькі узначаліваў полк правай рукі, складзены з атрадаў палачанаў, пскавічоў, можна упэўнена сцвярджаць, што ён быў аўтарам задумы і адным з галоўных распрацоўшчыкаў плана бітвы. Калі аб'яднанае войска падышло да Дона, маскоўскі князь склікаў вайсковую раду, каб выпрацаваць план далейшых дзеянняў. Большасць ваеводаў была за тое, каб войска чакала праціўніка на паўночным беразе Дона. Калі што не атрымаецца падчас сечы, то можна будзе павярнуцца і... Спасибо! Успеем добежать до канадской границы. Даць лататы па бяскрайняму стэпу, ніякіх перашкод для ўцёкаў. Андрэй жа рашуча патрабаваў пераправіцца праз Дон і на яго паўднёвым беразе ўступіць у бой з ворагам. Калі будзем тут, слабым будзе воінства. Калі ж мы на другі бок Дона пяройдзем, моцным і мужным будзе. І гэтыя словы мелі пад сабой абгрунтаванне. Па-першае, маральна-псіхалагічны фактар. Адступаць няма куды. Перамога або смерць. Па-другое,
Андрэй, які меў багаты баявы вопыт, адразу ацаніў тую пазіцыйную выгоду, якую атрымае рускае войска, перайшоўшы Дон. Зрытае ярамі і рэчкамі Кулікова поле з'яўлялася добрай перашкодай для хуткаснай ардынскай конніцы. Рэчка няпрадва абараняла тыл, прыток Дона Смолка не даваў магчымасці ардынцам ударыць па левым фланзе, а рэчка Ніжні Дубяк ахоўвала правы фланг. У лесе можна было схаваць засадны полк. Гэтыя довады былі прыняты маскоўскім князем Дмітрыем Івановичам. Пераможны ход бітвы пацвердзіў слушнасць тактычнага плана старэйшага Альгердавіча. А вось ганаровую мянушку Данскі атрымаў Дмітрый Іванович, які падчас бітвы пераапрануўся ў даспехі звычайнага ратніка. Ой! Что ты хапаешь? Что ты хапаешь? І растварыўся сярод ваяроў старажовага палка. Андрэй разлічваў на падтрымку маскоўскага князя ў барацьбе за ўладу ў ВКЛ, але так і не дачакаўся. Вярнуўся ў Полац, заключыў саюз з Лівонскім ордэнам і ў чарговы раз выступіў супраць Ягайны. Вясной 1387 года быў разбіты і трапіў у палон. Вызвалены праз 7 гадоў. Ваяваў разам з маладым Вітаўтам, нягледзячы на свой узрост. Вось што значыць бацькоўскія гены. Летом 1399 года падчас трагічнай бітвы на Ворскле Андрэй загінуў, пасечаны ардынскімі вершнікамі. Ён стаў апошнім полацкім князем. Пасля яго полацкай зямлёй кіравалі намеснікі вялікага князя літоўскага. Як бачым, князь Андрэй Альгердавіч усё жыццё правёў у ваенных паходах і сечах. Нездарма яго талент і вопыт былі запатрабаваны маскоўскім князем у барацьбе супраць ардынцаў. Напэўна, менавіта полацкі князь прынёс у Маскву тактыку нечаканых удараў засадных палкоў і зрабіў значны ўнёсак у перамогу знакамітай Кулікоўскай бітвы. Ну вось, на сёння і ўсё. Шчыра дзякую вам за ўвагу, за падтрымку і дапамогу. Тыя, хто ўжо падпісаўся на мой канал, прапануйце зрабіць гэта сваім знаёмым і не толькі вайскоўцам. Тэмай наступнай 5 хвілінкі стане вайсковая дзейнасць вялікага князя літоўскага Вітаўта. Яшчэ раз дзякую, стаўце падабайкі, пішыце каментарыі, станавіцеся спонсарамі канала, дапамагайце іншым чынам. З вами быў Віталь Чырвінскі. Усяго вам найлепшага, гонар маю. До сустрэчы!